Здымаем. Не то, что вы подумали. Hello! Вітанки! Сегодня мы будем вам рассказывать, колькі мы выдаем у месяц грошаў за наше жыццё у Польшчы, за нашу свободу. Ось, расскажем о наболевшем, расскажем про все увогуле. Про все, что звязано з нашими тут грошамі, не про заробкі, а про выдаткі. Вы маглі пабачыць, што адбылася нейкая змена ў маім іміджы. Гэта змена, ну, бачна, так? Змена ў валасах. Для мяне ўвогуле ты як новы муж. Новы муж лепшы, ніж стары. Я не придумаў все. That joke не адбылася. Ось, так, я схадзіў да свайго барбера. А що я буду рассказывать? Я зняв відео, як мне обчикивали волосы. Короче, зараз буде сюжет. Вы сняйте тут. Не сняйте тут. Зараз буде сюжет з места подій. Что ты, Володя, скажешь? Самый лепший барбер на районе. Дима. И... Дима, кто самый лучший барбер? Я уже не знаю. Почему? Опять сошло вокруг голова. Я гэтага молодого человека вышлю контакты вось гэтага. А вот этого не надо. Он просто... Здорово, что ты не... Здорово. Да, я, блядь, Договор на хату проебал. Ну вось, свежая голова. 3 гады, мне здаецца, амаль я расціў гэтыя валасы, патлы. Быў звычайным мячом, металюгам. Вось. Зараз трошки халадно ў патыліцу. Цікавая гісторыя. Мы з Вовам, скажем, Вова пачаў галіць галаву маю і бараду часам. За месяц перед нашим вяселлем, у сэнсе, нават не за месяц, типу за 3 дні мы пазнаёміліся. Перед нашим з Вікіным вяселлем мне сябра з Менску Андрей такі: "Ой, я ведаю одного хлопца", і пайшлі яны все разам працавалі на вуліцы Кастрычніцкай. Карацей, там быў Дэнді-ленд такі, ну і зараз напэўна ёсць. Вось. Ну і карацей, яны перабраліся ўсе разам сюды. Открыли свою цируль барберню. Вось, не, там насамрэч вінтаж стор, шмат рэчаў адзення, і вось обак стаіць іх памяшканне. Яны вось дарабляюць з барберамі. Карацей, свежо, мне на душы стало прыемней. Все, пошел. Давайте так, каб разумець, ад чаго адыходзіць, мы спачатку параўнаем мінімальны заробак у Беларусі і мінімальны заробак у Польшчы. Што ў Беларусі на 1 студзеня 2024 года ў Беларусі мінімалка 626 рублёў, і мы будзем ўсё пераводзіць як сапраўдныя беларусы ў даляры. Мінімалка у Польшчы 1060 доляраў, таксама на 1 студзеня 2024 года. Так, это грошы ўвогуле ў брутта, то бок па-за падаткамі чалавек будзе менш атрымліваць. Давайте пачнем з самага балючага. Тут гэта... Я для сябе вызначыў, што гэта кошт за мою свабоду. Гэта колькі людзі выдаюць за аренду, за арэнднае жытло. І першае, у каго вы можете спытаць, гэта вось мы вам раскажам. І за нашу хату мы аддаем 950 доляраў штомесяц.
Гэта ўваходзіць само арэнднае жытло і плюс што там за выплаты? Гэта не камуналка ж лічыцца. Ці гэта камуналка? Это типу Адміністратыўныя платы за ўсё, типу жыроўка штомесячная, можна сказаць. Так, і яшчэ да гэтага мы дадаем там электрычнасць і газ, там яшчэ даляраў 15, дзесьці такое. То бок, мінімалка беларуская ўжо б не пакрыла. Канец. І за што мы аддаем? Мы аддаем за двухпакаёвую кватэру 42 квадратных метры. Вось, у старым будынку, типу у раёне Каменнай горкі, штосьці 9-10 павярховыя панелькі. Вернемся да арэнднага жытла. Я штосьці паглядзеў у Беларусі, но мне здаецца, што такую ж двушку каля $200 можна зняць. Гэта двушка, я кажу, вы пабачыце, гэта белыя сцены, звычайны, скажем, ремонт, окей, тут тэлевізор ёсць, душ. Можна яшчэ сказаць, увогуле рэндж коштаў зараз за кватэры ў Варшаве. Мне здаецца, што самыя танныя варыянты я бачыла, типу, мабыць, $550, але гэта... $550 за кавалерку. Гэта дупа Варшавы, і гэта, типу, просто... Гэта, хутчэй за ўсё, студыя, як тут іх называць кавалеркі, гэта метраў 18-20. Ну, то бок на одну асобу можа быць, вось. Але зноў-такі ж так, гэта залежыць ад раёна. Мне здаецца, нават за 550 не знайдзеш, типу, шосць. Варыянт яшчэ здымаць асобна пакоі проста. Вось. І плюс да гэтага, мы арэндавалі гэтае жытло не самі. В сэнсе, мы не адны тут, як аказалася, жывем. Тут жывуць барабанны дробат. Хто? Клопсікі. Клопсікі. Я не ведаю, як перакласці. Bed Bugs. Так, не фрикаделькі. Клопсікі, да рэчы. Вось тут дзесьці будзе карцінка. Это ў Ікеі, калі вы набываеце сабе пюрэшку з клопсікамі. А ў нас Bed Bugs. Гэта пасцельныя клапы. Ложкавыя клапы, я не ведаю, як іх назваць. Гэта тое, з чым мы ўвогуле не сутыкаліся ў Беларусі. У Менску я ўвогуле не чула, каб у суседа, бабкі, прадзеда, хоць у кагосьці былі клапы. Я чуў толькі, што ёсць клапоўнікі, в сэнсе вось нейкі падвалы, сутарэнні, і там, дзе жывуць людзі без, не ведаю, без бомжы, можна так сказаць, скарочана. Вось, я штосьці такое чуў. І яшчэ ў СІЗО. Але мы дазналіся, што тут гэта тэма, типу, мо папуляріці. Так, спойлер, не спойлер. Мы потым праз нашу гаспадыню кватэры, уласцительку, яна ўсе кошты панесла, ўсе выдаткі. Яна... той, хто травіў нам, дарабіў дэзінфекцыю, сказаў, што гэта, типу, звычайная рэч для Варшавы. На жаль. В сэнсе, для Варшавы... Для Варшавы. Вось. Фішка ў тым, што яны, паскуды, яны кусаюць, ну, як яны як камары, яны, типу, халера, ніякай хваробы не пераносяць, яны просто уначы прыходзяць, кусаць, і яны могуць прыходзіць па сценах, па фіранках, яны па ўсім могуць.
яны не лётаюць, яны просто па сценах. І фішка ў тым, што гэта не мы такія дрэнныя, а спачатку ты думаеш, што ты нейкі гразны, у тебя гразь, а не, ўсё окей. Яны, я знайшоў, гэтыя паскуды прыходзілі праз вентыляцыю і прыходзяць да сённяшняга дню. Для гэтага нас жыццё не гатавала. Ну і сам факт, што нават калі вы патравіце, яны могуць прыйсці з іншага памяшкання, з іншай кватэры, і калі ўвесь блок, не ведаю, вагнемётам не пройдуць, то бок нашы тут, як казаў вядомы чалавек, нашы паўнамочы тут всё. Вось. Так, гэта нанесла яшчэ такое. Урон. Это першая причина, чему мы будем менять за квартиру. Так. И в наступных 10 влогах мы будем переезжать. Такие влогер. В наступных влогах. Ось, так, мы праз месяц будем менять хату. В наступных сериях, глядите. Переезд. Так, наступны поинт, на што мы выдаем грошы, гэта вядома, ежа. Мы есці любім, мы любім гатаваць, есці смачна, больш-менш якасна. Калі вам падабаюцца мои відэо і вы думаеце, як жа ж мне можна дапамагчы, все просто. Я пакідаю спасылачку на такі сервіс Buy Me a Coffee, і вы можете мне заданаціць суму, якая вам будзе зручная. Ось. Я буду вам шчыра ўдзячны і шчыры дзякуй ужо тым людзям, хто мне дапамог. Ось. Там 4 чалавечкі ёсць, і ось я шчаслівы. І все. Дзякуй за дапамогу і дзякуй за гэтыя грошы, і я смогу выплаціць пазыку за камеру. Все, пакуль. І мы падлічылі, што на тыдзень дзесьці выходзіць па $60. Гэта не адмаўляючы сабе ў мясе, не ведаю, слоек алівак, 2 слойкі алівак, што мы мяса купляем. Мы купляем шмат гародніны. Я спрабую набыць штосьці таннае зусім. Гэта так. Але трэба улічваць, браць ва ўвагу тое, што мы закупляемся, вельмі часта карыстаемся купонамі, то бок калі нам трэба штосьці больш-менш дарагое, з хіміяй, не ведаю, ці літр алею, каб смажыць, які тут каштуе 10, напрыклад, $, то найчасцей мы будзем глядзець, каб гэта было на зніжках, але гэта не заўсёды так. Не, алею ўвогуле, тыпу, мы смажем на Я скажу, што мы тут сябе больш костках. На виноградных костках. Я б сказаў, што мы тут уже сябе больш неяк, не веду, адкрыта сталі адчуваць. Ну, і трэба сказаць, што, тыпу, наша ежа гэта не 60% тыпу крупы, макароны і крышку там у нас крупы вельмі, мяса, у нас яны ідуць. У нас амаль няма ні круп, ні макарон, тыпу, асноўнае, што мы ямо, гэта фрукты. Фрукты, мы не фруктарыянцы. Асноўнае, тыпу, мяса гэта птушка, гэта індычка ці курка, шмат яек на тыдзень, ну, десяткі 4 у нас уходзіць. Гэта можа ў рацыёне быць раз, магчыма, на 1,5 тыдні грэчка, можа быць рыс з круп. Ну, типу, овсянка... Не, ну я, типу, ну гречка, ну так, тому що вона апошнім часом цвіла, і я викидав її просто. А шмат замороженої городнини ми беремо, на яєшні, ну, найчастей на яєшні. І салати, вельми часто їмо салати, туди неякі селера, рукола завсёды есть, томаты, гэта ёсць заўсёды, што туды ідзе яшчэ. Карацей, далей я вам... Авокадо не сказал? Ну, можа авокадо. Карацей, авокадо, селера, будь-што, галоўна, каб смачна было. Вось, і зараз будзе наступны сюжэт. Распаковка. Распаковачка. Як Карина Костенко. У яе ёсць вставка, дзе яна, типу, і у неё распаков написано і очка. А хто это? Это та, яку ти глядиш? Это з України з їжею? Так. Окей. Зараз покажу закупку на некалькі дзён за 108 злотых. Это $27. 1+1 было. Гэта нырковцы. До речі, цікаво, що нырковцы гэта гэтыя кешью і адныркі, то що на нырку падобная, вось, нырка. Вось. 1+1 за $3 взял 2 пакунки. Потім взяв на 50% знижка. Ось такий пакунок, гэта курка. До речі, гэта такая бесхімозная, як пишуть, без антибіотиків. Я її адвару сьогодні і рваную таку зроблю.
кілаграм 600 філе і індыка. Таксама вельмі добра. Що далей? Томатики пайшлі. Ось томатика взял. Взял раз десяток яй. 2, 3 десятки яек взял. Потом взял на десертик нам на утульное кафе вось такую штуку. Тирамису. Зараз ідзе тыдзень італьянскі, тому гэта не апошні італьянскі прадукт. А яшчэ вось аліўкі. $2,5 за такі слоік. Яны з косткамі, я не ведаю, мы ўжо рассмакавалі з косткамі, гэта адзіныя топавыя аліўкі. Ось, а тут, дарэчы, у кеміксе расце авакадо. Далей ідзе селера на салаты, бананы раз, бананы два, там 2,5 килограмма бананов было. Потом взял апельсинок, не падать, апельсинок взял, Вика одну уже съела, я один банан съел, трохи цибульки, кетчуп, бо сёння Вика готовала сніданок, такий японский омлет. І яшчэ бляшанка кукурузы. І я піў гэты коктейль, як там яго, не коктейль, напой протэінавы. Можна падумаць. Я так і думаю, быццам бы. Так, почекай, поки розпаковка пройде. Я буду казаць. А, далей. Давай по новой, Миша. Наступная група выдаткаў гэта Сервисы? сервисы, я забыўся. Сервисы. Дапамога. Карацей, што гэта значыць? Гэта значыць інтэрнэт, за які мы штомесяц платим $24 за анлім, за оптоволокно. Можете написать, як по-беларуску будзе оптоволокно, бо я не ведаю. Можна было танней, але маємо, що маємо. Так, мы тады яшчэ польскую не ведалі, я патэлефанаваў у одну фірму, кажу, по-ангельску можна з вами? Они сказали, не, зараз вам патэлефануюць, майстер, не ведаю, хто можа по-ангельску з вами паразмаўляць, менеджер, і яны больш не тэлефанавалі нам. Это класічная улоўка была такая, як это, пастка, бо нам так само расказвалі іншыя людзі. Тому ми підключили той, яким можна було онлайн їх заказати до хати і все. Так, там формуляр онлайн заполнили и все, там праз день, праз два приехали нам и усталявали модем. Телефоны по 15, зараз трошки там на $1 больше стало. По $16 у месяц мы платим за телефоны, где так само все там амаль анлим. Не по 16, а у Google 16 за 2. А, так, 16 за 2. 16, я вас сама не дурю. Що мені вельми подобається, там 40 гігов дають, і з їх 6 гэта, типу, можна юзати як роумінг для єврозв'язу, і гэта вельми зручно, коли ти їдеш, типу, летиш у іншу країну тут, тобі не треба іншу сімку нейку, щось типу друбати, за щось це особно платити. Весь гэты жах, коли ти шукаєш, каб тебе тільки не надурили яшчэ. Прилетаєш, і тобі одразу так, так. 6 гігов нават можна перед сном TikTok погортати. Силовня, и за ей плачу $40. $40 у месяц. И тут такая речь, что ты, как по $40 платить в месяц, ты мусишь заключить с ними домову на год. То бок, умовно, ти як з модемом, кажу, з провайдером, той, хто тобі предоставляє послуги інтернетові, ось, робиш гэту домову, і ти не можеш пропускати, ти щомісяць платиш 4... Це то, чому я не йду. 4 тижні ти можеш заморозити там щось, але коли ти без гэтай домови, то там одразу під 300 злотих у місяць. Ось, 300 злотих у месяц, гэта ж $70, карацей, $70. Наступнае, гэта праезд. Праезд, гэта тое, што мы не зрабілі за першы месяц, і такімі, мы столькі не ездзім, і наездзілі больш, ніж на гэты праездны. Можа, я і не езджу болей, але, типу, гэта кожны раз заходзіць, набываць квіток, глядзець, колькі ты часу будзеш ехаць, гэта выматвае. Так, калі вы не ведалі, што Віка зараз сказала, тут квіткі ідуць па часе на 20 хвілін і на 75 хвілін. Вось, ёсць разнастайныя аплікацыі, праз які вы можете глядзець, колькі вам ехаць да того ці іншага месца.
І што, калі вы не паспяваеце, а яшчэ ў транспарце, вы просто набываеце наступны квіток. Таму я не адзін раз ужо апікаўся, ў гэтую пастку трапляў, калі мне паказваў Google, што я даеду за 20 хвілін, я купляў на 20 хвілін, і у затор трапляў аўтобус, і я просто ішоў потым пешу, я не купляў другі квіток. Вось, што па коштах? 50. За двух нас $55 мы аддаем. $55 за праезны на месяц. Ёсць функцыя купіць на 3 месяцы, тады яшчэ танней, там трошкі будзе на, не ведаю, на $5 ці што. Быў такі перыяд, што мы ўзімку з гэтай дэпрэсіўным гэтым надвор'ем мы набылі сабе анлім у кінатэатры. Тут ёсць адна такая, не ведаю, сетюшка кінотэатраў, і мы просто хадзілі ў кіношку, там зрабілі сабе карткі такія, якія мы потым забралі. Карацей, вельмі зручна, у нас каля хаты гэты кінотэатр знаходзіцца. Типу, $12 каштуе анлім на чалавека, і $8 каштуе адзін сеанс. Ну вось, то бок вам трэба 1,5 сеанса сидзець, каб купіць ужо так. І мы там бывала, што... Вось апошнім часам кажу, штосьці сонца больш пачало выглядаць, хаця гэта тыдзень. Не, яно зайшло зноўку. Але быў такі перыяд, што вось пахадзілі, трэба до 27-го нам числа тут адмяніць яе. Вось, таму што пакуль што мы не ходзім. Трэба схадзіць яшчэ разок і адмяніць. Ну, там выйшаў гэты пра... Выйшла Эмі... Пра Эмі Вайнхаус, ну. Вось. Наступная частка затратаў — гэта фікс. Так, затрат. А мы хочам новую сабаку. Буду ведаць, колькі на яе трэба грошаў. Карацей, што па выдатках на фікс? Мы падлічылі на 3 месяцы, што мы выдаем на яго, і падзелім просто на 3. Корм на 3 месяцы, акана, монобелок там адзін. Ён алергік у нас. Ён у нас такі алергік, ну, князёк. $75 на 3 месяцы на корм уходзіць. Потым раз у 3 месяцы мы возім яго на фрызуру, яго там чыкаюць. Вось, у нас не грумінг, мы яго пачалі стрыгчы ад маленства. Карацей, anyway, $65 за фрызуру, потым торбачкі для какашуляў, дзесьці, я думаю, $15 на колькі-то. Я все думаю про фризуру, чому я на 65. Ты сказал 200 злотых, это $50. Короче, $50 фризура. Все. Торбы для какашуляў $15, короче, можно сказать. И бравекта раз на 3 месяцы. Это, хто не ведае, гэта таблетка, якая супраць кляшчоў, блох і всякага такога. Калі яго кусае клешч, ён так можа укусіць, трохі ўпівацца, і у падскурным тлушчы знаходзіцца гэты атрута для кляшчоў. Вось. І все, і клешчы просто паміраюць, адсыхаюць, адвальваюцца. Вельмі зручна і все такое. І у выніку, у канцы, мы маем 75, 50, гэта колькі? 125, і 15, гэта 140, і 35. $175 на 3 месяцы. Я там, може, штосьці графіку, яку зроблю, 75 на 3, я не хочу делить. Это 60. Короче, $60 на месяц. $60 на месяц у нас уходить на фіксик. А ось такую булочку, якую ви бачили. Ось. Ну, бачили, де ви могли його бачити? Ви могли бачити вельми шмат у блозі. Як закольцовать? Так, з наших вакацій. Поглядите, десь тут зверху посилка. Ось тут. Ось тут. Ось. Тое, што трэба разумець па коштах, што ежа прыкладна каштуе таксама як у Менску. Тэхніка таксама як у Менску. Але што адрозніваецца і вельмі адрозніваецца, гэта паслугі з таго, што, як вы бачылі, сярэднія ЗПшкі тут і вышэй, таму і ўсё, што звязанае больш за ўсё з працай чалавека, гэта каштуе набагата больш, чым у Менску. Мне гэта не тое, каб не можа не радаваць, гэта прыемна. Пра тое, што людзі тут цэняцца. Таксама добра
заплаціць грошы, Так, і так, ты так. іх плаціш. І што мы? Пра сферу паслуг тады зараз паразмаўляем, можа на нейкіх прыкладах, як і што? Мне здаецца, у сярэднім у разы 3 даражэй. 2-3. 2-3 разы, мне здаецца, так. паслугі І даражэй. давайте з чаго можам пачаць? Мы пачнем з мяне. Таму што я таксама аказваю, вось, даю карацей. Даю урокі, я даю урокі. І калі сказаць, у Беларусі я за месяц, за 4 урокі па гадзіне браў $60, то тут я беру удвая болей за месяц. Так, $125. Ось. Карацей, удвая болей беру. І гэта я не скажу, што я самы дарагі, але я не самы танны, таму што я сябе люблю ось, і цаню свой час. Бачу па 160, 180, па 200 злотых я маю на увазе, не даляраў. Ну, то бок, за урок. Гэта $50 за урок можа хтосьці браць. Больш дасведчаны, больш узка такі профільны, скажам. Вось, удвая. Што наступнае? Зараз я хожу да псіхатэрапеўта. Яна з Украіны, не жыве на Амерыцы, это не факт. Але яна бярэ па коштах, як у Беларусі. Я ў Беларусі бачу такі кошт да добрага, гэта $30 у Беларусі было за одну сесію, дзесьці так. Ну, калі па 3,3 там курс я бачу, то 100 рублёў. Так, ёсць і набагата танней, за 50, за 60 рублёў. Вось, кажу, да якога я схадзіў, Віка схадзілі. Вось. Але тут у мяне мой прыяцель Лешак, ён хадзіў да мясцовага, ну, ён мясцовы і хадзіў да мясцовага псіхатэрапеўта, і ён аддаў за одну сесію 220 злотых. $60. $55 за одну сесію, то бок амаль удвая сесія адрозніваецца. Адзенне тут зручней набываць, тут столькі крамаў, тут кошты, мне здаецца, меншыя за Менск. Я яшчэ пра гэта хацеў падрасказваць. Зараз, пачакай. Окей. Вырашыш мой гэты кусок пра адзенне і падкінеш куды-небудзь там, дзе было пра ежу, там і пра адзенне, і пра тэхніку, вось туды. Так. Окей. Там па хлебу, окей, все? Мне трэба праз 10 хвілін будзе пасцісняць. Добра, можаш расказаць, што хацела. Па кафешкі я яшчэ. Ты пра адзенне не расказала? Я сказала. Ты ўсё сказала, што хацела. Мне вельмі падабаецца, што можна з любой онлайн-крамы Европы замовіць сабе з дастаўкай. Гэта ўвогуле не праблема. Я, дарэчы, яшчэ не звыклася з тым, што калі ты бачыш нейкі там типу французскі онлайн-магазин, і ты просто можаш замовіць гэта сабе з дастаўкай, і все, гэта типу не праблема. Гэта так, гэта прыемна. Кафешкі, дарэчы, не ў 2 разы даражэй. Кафешкі, типу, крышку даражэй Менску, але не сильно. Мне здаецца, можа на 20-30% максімум даражэй. Але ежа тут быццам бы больш типу, ну... Як мінімум, яе просто больш, разнастайнасці больш. Ну, Праз тое, што... Так. Гэта набагата лягчэй прывезці сюды там... Шэфаў. Ты пра гэта, не? І шэфаў, і самыя прадукты. Я вось надоечы шоў. Так, я надоечы шоў, і ты побачыў, я табе казаў, аргентынскую кухню. І я такі, ну цікава, типу, і там все вось максімальна так падстаўлена. Кухня, як мне падавалася. Карацей, що я хацеў? Пра барбера, во! Я ж хадзіў да Володі, Вовы. У Менску апошні раз, калі дахадзіў, 50 бунаў было. $25 тады курс, быў яшчэ двойка, ой, 2,5. 20-ка? 2,5, $20 было. Тут ён бярэ зараз за фрызуру $35. $35 сходить. Ну, то бок, зноў такі, заўсёды можна знайсці танней і заўсёды можна знайсці даражэй. Это я расказваю са свайго досведу. Вось. Можете сказаць, а што тут стрыгчы? Але чалавек добры. Чалавек добры. Стрыжэ. Ён мне стрыг гадзіну. Размовы. Это атмасфера. Это атмасфера камьюніці. А я пытаў пра гэта. Пра што? Ну, якія там банальныя пытанні пра...
тут острые. Виски косые прямые? Да. Не, гэта раз не пытаў. А што яшчэ? Ты можаш расказаць пра сферу прыгажосці, бо я не хожу. Я нікуды не хожу. Ну, гэта тое ж самае. Мне здаецца, за павеі гэтыя свае Гляну, вейкі просто. Вейкі. Ну, і два разы а колькі ты аддавала? 180 злотых апошні раз? Ну, гэта сярэдняе 160-180 Карацей, злотых. $40 за вейкі. Вось, вы хочаце зрабіць. Такія прыгожыя, як у вейкі. $40. Я так і не дайшла тут на лазерную дэпіляцыю, таму што тут просто кошты нейкія, тыпу, нереальныя. Вось тут 3-4 разы даражэй, мне здаецца, чым у Менску. Я не разумею, чаму, але, тыпу, я не гатовая пакуль столькі грошаў аддаваць. Вакал я хожу, $40 За урок. За урок. Вось, мне здаецца, у Менску танней было б. Ну, типу, адпаведна, в сэнсе, вось музычная сфера, мне здаецца, Але ты сам больш зарабляеш і больш, типу, аддаеш, і гэта так не адчуваецца. Типу, мы прыехалі, калі толькі з Менску, ты параўноўваеш, і табе боляча. Ой, так балюча. Я за каву аддаваў за кубак, сэнсе, у Менску. Вось я ў Буна на камаровачку прыходзіў, 5 рублёў, $2. А тут колькі кава каштуе? 16 злотых, $4, ну то бок удвая. Ну, можна і танней, можна знайсці за 3, за $4, але сам факт, ты такі, што? Як? За тую ж самую? Але больш тут людзі таксама іх запэшкі. Так, культура гэтага, ну то бок гэта як заўсёды ідзе ў кулка, як тут кажуць, у колка, у кольцо, я не ведаю. Так, але яшчэ ведаеш, што я падумала? Цікавая рэч, што вось типу, окей, ты больш зарабляеш, больш аддаеш, так? Але вось калі мы паглядзім так, што, напрыклад, все аднолькава. У Менску ты 10% типу пакідаў сабе. І тут 10% пакідаў сабе. І яно прапарцыянальна павялічылась. Ну, напрыклад, у Менску типу зарабляў $300, тут зарабляеш там $1200. Але ў Менску ты адкладаў 10% і гэта $30, а здесь ты адкладаеш 10%, это $120. І тыпу, окей, ты зарабляеш больш, аддаеш больш, але вось тая рэшта, якая застаецца, яна ўсё роўна, тыпу, больш, чым у Менску, і ты можаш траціць, ну, тыпу, больш ўсё роўна. Ну, лагічныя рэчы, гэта факт. Лагічныя рэчы, гэта факт. Подписывайтесь, пишите комментары, калі вам у вас это не секретная информация, колькі вы выдаеце грошаў за хаты. Калі хотите мяне бачыць больш тут. А гэта была заявочка. Вось. Все, дзякуй, мы пайшлі, там трэба, мы хлеб печем. Вось, будем открывать. Подписывайтесь на наши инстаграмы. Так? Хочешь, как на тебя подписывать? Ты там мои сторки такие подбрываешь. Ну... Можа вырастешь и будешь сама робить. Можа. Але я зразумела, что мне не подобается формат инстаграма. Окей, подписывайтесь на меня в инстаграме. Мне подобается телега. Телеграм. Телега? Мне подобается голосовухи и крухи. Мне не подобается подписывать шости. Это долго. Все, покуль. Покуль.